Беларуская народная казка «Стары конь». Быў у аднаго гаспадара стары конь. Цяжка ўжо яму стала саху цягаць, пачаў ён прыставаць. Пашкадаваў гаспадар коня, падкаваў яго сталёвымі падковамі ды пусціў на луг адпасвацца. Пасецца конь тыдзень, пасецца другі. Паправіўся, нават падбрыкваць пачаў. Трапіў аднойчы на гэты луг леў. Убачыў коня і здзівіўся, што за звер такі. «Хто ты будзеш?» – пытаецца ён у коня. «Конь, а ты хто?» «А я леў, над усімі звярамі цар, і я цябе з'ем». «Каб з'есці мяне, – кажа конь, – трэба сілу мець». Стукнуў леў сябе хвастом па баках, зароў. «Я самы дужы звер!» «Го-го-го!» – зарагатаў конь. «Яшчэ паглядзім, хто з нас дужэйшы. Давай сілаю мерацца». «А як будзем мерацца?» – пытаецца леў. «Бачыш, вунь вялікі камень». «Бачу», – кажа леў. «Дык вось, хто стукне па гэтым камені так, каб агонь з яго паказаўся, той і дужэйшы». «Добра», – згадзіўся леў. Падышоў ён да каменя і пачаў біць лапамі. Біў, біў, толькі кіпцюры паздзіраў, а агню так і не выбіў. «Гі-гі-гі!» – смяецца з яго конь. «Слабы ж ты, брат, зусім, а яшчэ царом лічышся. Вось глядзі, як я стукну». Падышоў стары конь да каменя, стаў да яго задам, нахмыліўся, падбрыкнуў і смальнуў падковамі аб камень. Іскры з каменя так і пасыпаліся. «Ого!» – падумаў сам сабе леў. «Благія жарты з такім зверам!» І нічога не сказаўшы, пабег у лес. Там сустрэўся яму воўк. «Добры дзень, ваша царская міласць!» – пакланіўся яму воўк. «Куды мелі ласку хадзіць? Што чулі? Што бачылі?» «Быў на зялёным лузе», – адказаў леў. «Бачыў там самага дужага звера». «Якога?» – пытаецца воўк. «Коня». «Хм», – кажа воўк. «Я іх не толькі бачыў, а і з'еў нямала». «Што ты выдумляеш?» – усхадзіўся леў. «Не можа быць! То хадзем, ваша міласць, пабачыце, як я з ім распраўлюся». Падышлі леў з ваўком да лугу. «Ну, дзе ж той конь?» – пытаецца воўк. «Ды вунь там, за кустамі ходзіць». «Не бачу», – кажа воўк. Узяў леў ваўка пад лапаткі і падняў над сабою. «Цяпер бачыш?» Маўчыць воўк, як вады ў рот набраўшы. Паглядзеў на яго леў, а той і не дыхае. Задушыў яго цар звяроў сваімі лапамі. Апусціў леў ваўка на зямлю і кажа: «Ну вось бачыш, ты толькі зірнуў на яго, і то ўжо сам леў. А яшчэ выхваляўся. Што ж было б, каб мы падышлі блізка да гэтага звера? З'еў бы ён і цябе, і мяне». Напалохаўся леў коня, ды ўцёк у далёкі край. З таго часу ён і не жыве ў нас. Канец.